У эфіры Радыё Марыя разам з вами ксёндз Віталій Дабраловіч, дырэктар Нацыянальнага Карітас у Беларусі. Сягоння працягваем нашыя з вами спатканне, духоўна-катэхетычнае разважанне ў духу служэння Карітас. І працяг таго, што мы распачалі, міласэрнае сэрца ў духоўным багацці. Але каб гэта сапраўды наше спатканне было напоўненае Божай ласкай, напоўненае Божым духам, як заўсёды, у кожным кроку запрашаю да кароткай малітвы. Духу Святы, прыйдзі, напоўні нашае сэрца любоўю, нашыя думкі разважлівасцю, наш розум мудрасцю, а душу моцай веры і надзеі. Дух Святы, прыйдзі. Амен. Маю надзею, што папярэдняе наша разважанне яно парушыла сэрцы ў кірунку пажадання духоўных багаццяў у дапамозе людзям у міласэрнасці. Хацеў бы прыпомніць, чым з'яўляецца Карітас не толькі ў адносінах як арганізацыя, але ў адносінах служэння, у адносінах часткі жыцця касцёла. Гэта перш за ўсё альтруістычная любоў. Любоў, накіраваная на другога чалавека, і крыніцай гэтай любові з'яўляецца адвечная крыніца, сам Бог. Падчас астатняга з вами разважання мы падкрэслівалі вялікае значэнне духоўнай практыкі для добрай і доўгатрвалай дзейнасці любові. Зазірнулі ў кантэкст Божага стварэння, што кожны мае ў сабе дабро. Чаму? Таму што вобраз, які мы маем у сабе, гэта вобраз самого Бога, бо стварыў Бог нас на сваё падабенства. І тут прыпомніць з папярэдняга нашага кантэксту Святого Пісання, цытату, і сказаў: «Бог учынім чалавека паводле нашага вобразу і нашага падабенства. І стварыў Бог чалавека з пылу зямнога і ўдыхнуў твар яго дыханне жыцця і зрабіў чалавека душою жывую». Чылі маем мы ў сабе гэты дар дабра, дар цеплыні, таму што ўсё гэта мы маем ад самого Бога, і мы не які-небудзь камені ці кавалак металу, які ляжыць, але мы маем жывыя сэрцы. Сэрцы накіраваныя на патрэбу другога чалавека, бо і мы патрабуем другога чалавека. Сягоння працягнем нашу думку аб будаванні духа міласэрнасці. Дапамогай для нас стане на сягонняшні тэкст гэта гістарычны рыс выхавання народу ізраільскага. Там мы распачалі, калі ўзялі ў кантэксце стварэння свету, стварэння чалавека, тое, што мы створаны на вобраз Бога, вобраз падабенства, але з кнігі быцця укрочым у калейную кнігу, гэта кнігу выхада, дзе спатыкаемся з народам ізраільскім, які у Божым благаслаўленні і праз многія гады жыцця ў Егіпце, дзе мелі вялікую апеку Юзафа, намесніка фараона. Чаму? Таму што Юзаф сам быў з народу ізраільска, хоць ён быў праданы ў рабства, хоць ён мусіў цярпець, але ён адчуваў вялікую ласку Бога, прысутнасць самого Бога, а больш таго, ён быў верны Богу. І гэты дар стаў магчымасцю вялікай міласэрнасці, вялікага пажадання троскі аб сваіх братах, аб сваім бацьку, аб сваёй сям'і, але аб усім народзе, з якога ён выйшаў. Чаму? Таму што так яго навучыла вера, так яго навучыў сам Бог адзіны. Бо ён для яго з'яўляўся заўсёды вялікай моцай, вялікай сілай. І для нас гэта стаць павінна таксама такой магчымасцю зразумення таго, што калі мы разам з Богам, то мы таксама тады поўныя Божай ласкі, і мы можам быць пэўныя, што ў нас будзе гэтая адвечная любоў самого Бога. Аднак трэба прызнаць той факт, што ў чалавеку заўсёды пазастаецца тое, што прыйшло з першародным грахом,
І гэтае зло, яно не дае супакою, і тут мы гэта можам убачыць таксама на народзе ізраільскім, які жыў у Егіпце, але часы змяніліся, Юзафа не стала, змяніліся ўклады народу ізраільскага, народу егіпскага. І пры тым уціску, пры той несправядлівасці, якую яны спатыкалі, але самае галоўнае і самае горшае тое, што яны забыліся пра самого Бога. У іх сэрцах замест любові, замест адказнасці ўзаемнай, перш за ўсё свайго народу ізраільскага, будуецца гнеў, будуецца незадаваленне, будуецца завісць, будуецца пачуцці, якія яшчэ далей адцягваюць ад Бога. Не кажучы пра тое, што даваць пачалі паклон іншым розным божкам, якіх не існуе. І ў гэты момант узнікае тое, што непажаданае, гэта адсутнасць духа любові, адсутнасць самого Бога у жыцці чалавека. Не таму, што Бог не хоча. Бог, напэўна, заўсёды жадае быць з чалавекам. І зноў жа, чытаючы радкі кнігі Выхаду, мы можам убачыць, што Бог спаглядае на чалавека. І спаглядаючы на яго, не можа проста пазаставіць усё так, як ёсць, бо чуе голас народу, які плача, які просіць аб ратаванні, і выбірае зноў жа з іх народу калейнага ратаўніка, это Маісея, які іх мае вывесці. Навошта? Каб уратаваць не толькі ад граху, не толькі ад таго ўціску, які яны мелі, але каб уратаваць ад гэтай цвёрдасці сэрца. Каб, аднак, там яны пазаставілі ўсё тое, што не павінна быць чалавекам. Грэх. Пазаставілі тое, што нішчыць у чалавеку дабро. І выводзячы іх нават у тую пустыню, Бог што чыніць? Бог іх выхоўвае. Вучыць нанова, як павінен чалавек жыць у гэтым свеце. Як павінен чалавек крочыць, каб сапраўды быць чалавекам не толькі моцнай веры, але чалавекам добрага сэрца. І там мы спаткаем ужо не толькі ласку самого Бога, не толькі сталую троску, абяцанні Бога, не толькі якія-то канкрэтныя заданні, якія канкрэтны чалавек павінен выканаць. Бог крочыць далей. Ён дае цэлае навучанне ў выхаванні, дае права для чалавека. І пачаткам гэтага сталі 10 Божых прыказанняў, дзе накіраваныя, першае, на любоў і вернасць самого Богу, другое, на адказнасць за сваю сям'ю у ушанаванні сваіх бацькоў, а праз бацькоў і узаемнага ушанавання, але галоўна гэтай любові. А далей ушанаванне тых, з кім нас ставіць лёс у жыцці, у розных спатканнях, да другіх людзей. Але ўсе гэтыя прыказанні, яны лучацца ў 2 прыказаннях любові, і гэта зазначыў сам Езус, што любі бліжняга свайго, як самога сябе, любі Бога свайго ўсім сэрцам, у сваім усім розумам. Чылі заўважце, што Бог накіроўвае заўсёды думку да любові, да вернасці, узаемнай адказнасці, узаемнай дапамогі чалавека ў адносінах да другога чалавека. Але зноў жа пры гэтым паказвае, што вы ўсё гэта будзеце мець толькі тады, калі будзеце памятаць аба мне. Бо як толькі народ ізраільскі забываўся аб Богу, пачынала знікаць дабро, пачынала знікаць тое, што будуе уклад пэўнай справядлівасці і пэўна жыцця для кожнага з народу ізраільскага, дзе не магло быць людзей, якія паміралі з голаду, чы не мелі бы даху над галавой.
Далей Бог крочыць, бачачы безадказнасць іх у сваіх дзеяннях і больш таго, тое, што іх нішчыць, ведаем і пра то залатога цяля, якога яны зрабілі, і ведаем пра тых змеяў, якія сталі вынікам іх граху, як таксама ўратаванне, дзе Бог накіроўвае іх вочы да неба. Нават праз гэтага змея, павешанага на высокім пале, ён хоча падкрэсліць, каб яны спаглядалі там, дзе ён ёсць, спаглядалі на неба. Бо тады яны атрымаюць гэта ўратаванне. Не, напэўна, гэтая змяя іх уратавала, якая з медзі зробленая і выстаўленая. Не, іх уратаваў Бог, іх уратавала пажаданне быць з Божай ласкай. Больш таго, ставіць калейныя праўныя заданні, дзе мы бачым канкрэтнае настаўленне ў служэнні літургічным, у служэнні, заўважце, праў сям'і, маральнага права, іншыя прадпісы праўныя да будавання сапраўднай супольнасці, заўважце, у выхаванні Божага Духу. Так, каб народ не толькі мог існаваць, каб ён мог развіцца далей як супольнасць, але супольнасць веруючага народу, супольнасць вернага народу Богу, што вельмі важна для нас. Можам таксама цяпер для сябе зрабіць пэўныя такія вынікі ў разважанні, як важна разумець і прымаць Божае навучанне. Чаму? Таму што тады мы атрымліваем канкрэтны такі фундамент, на которым будуем наше ўласнае жыццё, але што самае цікавае і найцаннейшае, гэта будаванне сэрца у духу любові, духу адказнасці за іншых. Аднак, калі мы гаворым аб гэтай адказнасці, зноў жа вяртаюся да кантэксту навучання Богам народу ізраільскага, дзе што чыніць Бог? Ён накіроўвае перша гэта да асабістага выканання чалавека у сваёй уласнай абароне жыцця. Чылі, калі мы хочам затрошчыцца аб другога чалавека, то мы павінны затрошчыцца перш за ўсё аб сабе. На першым месцы гэта наш духоўны стан. На папярэднім нашым разважанні мы ўжо аб гэтым казалі трохі, што толькі таго, як я ў сабе маю сваё ўласнае жыццё, як я ў сабе жыву у сваіх разважаннях, зразуменні сваіх учынкаў, зразуменні дабра, зла і накіраванні сябе на дарогу, аднак якая вядзе да будавання добрага сэрца, будавання любові, толькі тады я магу быць пэўны, што гэта ўсё і гэтым усім я магу падзяліцца з іншай асобай. Духоўны стан, ён вельмі важны. Важны ў тым, што гэта адчыняе для нас іншыя перспектывы, якія выходзяць за межы нашага такого рацыянальнага зразумення у быце гэтага свету. Чаму? Таму што духоўны свет, ён выходзіць па-за магчымасці чалавека. Духоўны свет, ён выходзіць па-за зразумення ў такім звыклым быце натуральнага жыцця, так як мы прызвычаіліся. Бо там можна учыніць рэчы, якія немагчымыя. І вось тут, калі чалавек гэта чыніць, калі чалавек узбагачваецца асабіста, то ён выпаўняецца. А калі ён поўны у гэтую моц Божую, поўны унутрана, то ён можа тады ісці далей і чыніць вялікія справы ў адносінах іншых людзей. Бо ён тады прыйдзе сам багаты у любоў, багаты ў супакой. І мы бачым, як народ ізраільскі, які праходзіў на пачатку праз пустыню. Ведаем, што усе, хто выйшаў з Егіпту, яны не ўвайшлі ў зямлю абяцаную, таму што не сумелі прайсці дастаткова гэты шлях, які быў вельмі доўгі. Ведаем, што 40 год яны падарожнічалі, блукалі, альбо праходзілі гэтую школу сапраўднага жыцця Божага Духа. І тыя, хто ад самага пачатку гэтую школу прайшоў, які
увайшоў той чалавек, які ўвайшоў у гэту зямлю абяцаную, ён увайшоў моцны. І хто б там ні быў бы, якія б ворагі не былі, яны былі моцныя Богам, моцнай прысутнасцю Божай ласкі, і былі пэўныя, што яны перамогуць, яны будуць мець той кавалак зямлі, які да іх належыць. Кіруючыся далей, мы можам быць пэўныя тады, калі ёсць гэтае ў нас выхаванне, калі ёсць гэтая моц даверу да Бога, то тады можам будаваць у сабе і дух альтруізма. Як мы ўжо казалі, што сам альтруізм у сабе ён прыходзіць, але ён можа вельмі хутка знікнуць, бо не будзе мець падставаў духовых. Аднак калі альтруізм будуецца на унутраных такіх перажываннях, на духоўнай моцы, то тады мы зможам забяспечыць свае гэтыя патрэбы духоўныя, але і патрэбы духовыя для іншага чалавека. Другі крок – гэта крок матэрыяльнага духу. І тут больш складана, але зноў жа вернемся да таго, што і Бог дае для народу ізраільскага, дзе да самых такіх маленькіх пунктаў распісана, як павінна прымацца ежа, як павінна захоўвацца, што можна есці, чаго не можна, як павінна выглядаць убранне і ў адносінах чысціні, і ў адносінах такіх звыклых простых бытавых спраў штодзённасці. Здавалася б, але што гэта мае ў значэнні да служэння іншаму чалавеку? Аднак яно мае, мае дарагія, бо калі мы не можам услужыць свайму парадку дому, каб там быў парадак, то як мы можам быць пэўныя, што услужым гэтаму парадку і дапамозе для іншага чалавека? Бо калі ў нас будзе укладзена так, як трэба, у штодзённасці такога быту на месцы у нашым дому, у нашым памяшканні, у нашым жыцці, то тады мы можам быць пэўныя, што мы з гэтым можам прыйсці і да іншых. І сягоння, нават так адыходзячы ад гісторыі народу ізраільскага чи кантэксту Святога Пісання і спаглядаючы нават на сягонняшні сучасны свет, бо чалавек ён пазастаецца чалавекам, ён не змяняецца. І гэта мы можам бачыць па яго жыцці грахоўнасці, адначасова жыцці святасці. Аднак грамадскасць, яна мае сталае развіццё. Будуюцца новыя погляды, і грамадскасць з пакалення ў пакаленне становіцца больш такім, як мы часта выкарыстоўваем гэта слова, гуманным. Не? Калі наше пажаданне, яно ратаваць кожнага, ратаваць для чаго? Для добра, каб кожны быў шчаслівы ў сабе. І ўсё менш і менш у дабрачынным кірунку выкарыстоўваецца такое зразуменне, як даць грошы на тое, каб паесці, ці даць грошы на тое, каб абуць, адзець чалавека. Аднак больш накіроўваецца менавіта на гэты унутраны стан чалавека. Навучыць чалавека разабрацца ў сабе самым. Навучыць чалавека зразумець свае памылкі, і навучыць чалавека убачыць свае моцныя бакі, якія стануць апорай, такім фундаментам моцным для таго, каб накіроўвацца далей у жыцці такім звыклым штодзённым. Чы зноў да чаго мы звяртаемся? Не заўсёды хочуць прызнаць тыя, хто прымае ўдзел у гэтым, што гэта стан духоўнага жыцця. І што самае цікавае, што Бог ад пачатку гэта чыніў. Бог заўсёды накіроўвае чалавека да пэўных вымаганняў унутранай такой свядомасці таго, што адбываецца з табою. А ўжо пасля за гэтым ідуць розныя справы быту матэрыяльнага ці патрэбу гэтых матэрыяльных. І вось калі чалавек мае гэта ўсё укладзенае, то тады ён можа сапраўды выходзіць з дапамогай духу Божай ласкі, духу альтруізму, духу міласэрнасці. Вось чаму важна прыняць выхаванне Божага наказу. І калі народ ізраільскі гэта чыніў, то тады ён адбудоўваўся.
адбудоўваўся не толькі ў значэнні такім матэрыяльным ці ў значэнні якіхсьці багаццяў, адбудоўваўся ў значэнні маральным, духовым, бо гэта было фундаментам. І для Бога гэта было перш за ўсё важным. І ў псалмах можам пачытаць, дзе Бог кажа аб тым, што не патрабую я вашых ахвяраў цалапальных. Я патрабую вашай любові. Бо што з таго, калі мы прыносім пэўныя дары матэрыяльныя, а ўнутры ў нас гнеў, а ўнутры ў нас крыўда? Што з таго, калі мы прыносім пэўныя багацці зноў жа матэрыяльныя, але мы гэтым чынім толькі таму, што бо так трэба. Бо гэта пэўны абавязак. І ведаеце, гэта датычыць кожнага з нас, як і тых, хто больш заавансаваны ў пэўнай дзейнасці касцёла, дзейнасці дабрачынных спраў, дзейнасці таго, што мы чынім для карысці другога чалавека. Аднак у кожным з нас пазастаецца пэўныя свае ўласныя клопаты, якія часам перашкаджаюць больш дасканала, ідэальна зрабіць пэўную справу добрага сэрца, справу любові, якую мы чэрпаем ад Бога. І толькі тады, калі мы гэта разумеем, толькі тады, калі мы да гэтага кіруемся, тады можам быць пэўныя, што яно сапраўды так будзе. Памятаю такую гісторыю, калі спаткаў аднаго чалавека, які меў дастаткова у сваім жыцці грошай, здабыў сваю кар'еру, але пасля 50 год свайго жыцця затрымаўся і зразумеў, што ўсё гэта як бы так на самой справе не мае значэння. Пакінуў вялікі горад, пакінуў кар'еру, пакінуў, можна сказаць так, усе свае асягненні гэтага свету і выехаў у невялічкую вёску, дзе ён шчаслівы. Шчаслівы чаму? Шчаслівы, па-першае, таму, што ён мае час на разважанне і аналізаванне самога сябе. Больш таго, як ён падкрэсліў, я маю час на кантакт з Богам, які мне адчыняе вочы кожны паранак, але не толькі на тое сонейка, якое свеціць, не толькі на той такі быт штодзённы. Адкрывае вочы на праўду. Праўду таго, якое маё пакліканне як чалавека. А маё пакліканне – гэта несці дабро. І прыехаўшы нават у гэтую невялічкую вёску, я заўважыў, як жывуць людзі. Гэта ў большасці гэта старэйшыя людзі, дзеці павыязджалі, яны пазасталіся ў гэтай вёсачцы. І ў мяне пачало унутры будавацца пытанне, чаму так? Вось чаму яны так вось як бы без імкнення да чагосьці у гэтым усім жывуць? І я пачаў шукаць магчымасці, каб аднак іх жыццё стала больш цікавым, каб жыццё іх стала больш адчыненым. І што ён учыніў? Першым крокам, што ён учыніў, гэта пачаў выходзіць да іх з усмешкай і знаходзіць час, каб пасядзець і з імі паразмаўляць. Сягоння гэта чалавек, якога вельмі шануюць гэтыя бабулі, гэтыя дзядулі. Не таму, што ён прывёў у парадак, маючы свае навыкі прафесійныя і пэўнае асягненне за час свайго жыцця і уклад такі адміністратыўны ў сваёй галаве, дзе мог пакіраваць пэўнымі справамі і прывесці ў парадак нават тую вёсачку, выкарыстоўваючы свае магчымасці, намаганні, даць такі нават лепшы быт, такі штодзённы. Не. Хоць, напэўна, гэтым людзі цешацца. Але каб нават і гэтага не было, то нічога б не змянілася ў адносінах іх жыцця, бо яны жывуць на сваіх падворках, яны маюць свой дом, свае абавязкі якіясьці. Але ім патрэбны другі чалавек. І вось гэтая асоба стала для іх прычынай, магчымасцю, каб
спаткаць усмешку, спаткаць добрае сэрца. І як ён сам апавядае, што некаторыя на пачатку выходзілі з такім бунтам. Вось, прыехаў тут з горада, штосьці тут пачынае рабіць, каму ён патрэбны. Але прайшоў гэты час, прайшлі гэтыя незадаваленні, і сягоння да яго звяртаюцца з ушанаваннем. Чаму? Таму гэта той чалавек, які не шкадуе свайго часу для іх, які заўсёды дорыць сябе. Чаму? Бо ён сам кажа, бо таму што мне цяпер хапае часу для сябе, мне хапае часу для Бога. Заўважце, ён не пачаў змяняць свет, ён пачаў змяняць сябе, пачаў змяняць свой унутраны ўклад, чылі пачаў дазваляць Богу выхоўваць яго, дазваляць знайсці супакой, каб выпоўніцца гэтай ласкай і накіравацца далей да калейнага кроку ў жыцці, а менавіта я прывёў у парадак пэўны свой уласны стан, а цяпер хачу дапамагчы гэта ўчыніць іншым. І немагчыма будзе гэта чыніць, асабліва для чалавека веруючага, калі не будзем кіравацца адвечнай справай праўды, адвечным правам ва ўсім гэтым, якую даў Бог. Ведаеце, калі гатаваўся да сягоднішняга разважання, доўга думаў, у якім кірунку пайсці, аб чым думаць. І калі чытаў, ужо не ведаю, які раз з калеі кнігу выхада, і так пра сябе думаю, Божа, мы сёння прыдумваем розныя праўныя тэрміны, якія павінны нас абараніць, якія павінны накіраваць. А Бог ад пачатку ўсё гэта ўжо ўчыніў. Ён так напраўду ўжо ўсё даў. І мы сёння ўсё, што чынім, гэта больш дасканалім яго да нашых умоў зразумення. Каб тое, што Бог сказаў нават у гэтых двух словах «любі бліжняга», не кожны разумее хіба гэтыя словы, то патрэбна часам напісаць цэлы том канонаў ці пэўных стацей праўных і распісаць адносіны паміж адным чалавекам, а другім чалавекам, чы ў значэнні юрыдычным, чы ў значэнні фізычным асобаў, як чалавека да чалавека, чы гэта ў сям'і. Але так напраўду ўсё гэта сходзіцца зноў жа да двух толькі зданняў. Любі бліжняга свайго як сябе самога. Любі Бога усім сваім сэрцам. Бо толькі ў сапраўднай любові будуецца сапраўдны дух альтруізму. Толькі ў сапраўднай любові будуецца дух дабрачыннасці. І вельмі важна, каб мы разумелі, што самі ў сабе мы нічога не можам. І Бог гэта вельмі часта падкрэслівае, што без маёй ласкі вы бы не пражылі і аднаго дня. Бо гэты свет, які ён створаны праз Бога, ён створаны для нас, але падтрымліваецца Божай ласкай. Мы створаны ў гэтым свеце, і нам Бог даў гэты свет, але не для таго, каб мы яго нішчылі, для таго, каб яго будавалі. А будаваць зноў жа можам тады, калі маем у сабе дух адказнасці, калі мы хочам, жадаем, накіроўваемся да другога чалавека і дапамогі другому чалавеку. Чаму? Таму што той чалавек, які сягоння атрымае дапамогу, ён заўтра таксама выйдзе з гэтай дапамогай. Таму што зможа укласці так, як належыць у сваім жыцці тое, што трэба, і гэтым падзяліцца з іншым. Можна шмат шукаць методикаў, як гэта чыніць. Можна шмат шукаць розных спраў, як лепей у якім кірунку ісці, каб маё сэрца было сапраўды багатае ў любоў і пажаданне дабрачыннасці. Можам вельмі шмат выкарыстоўваць сучасных тэхналогій, фінансавых магчымасцяў. Але самае галоўнае гэта навучыцца выкарыстоўваць сваё сэрца. Бо яно заўсёды гаворыць аб тым, што трэба чыніць.
Калі у чалавека прыходзіць няшчасце, то ён не спаглядае на тое, што ён мае там у быту матэрыяльным. Ён спаглядае на тое, што чуе яго сэрца. І можна спаткаць матку, якая будзе ўбалеваць за сваё дзіця хворае. І яна са слязамі на вачах, яна кажа: «Мне сэрца маё разрываецца, бо я не ведаю, што я магу зрабіць. Я не ведаю, як гэтаму дзіцяці дапамагчы, майму дзіцяці». Мы можам спаткаць сына, дачку, якія сядзяць пры ложку хворай маці альбо хворага бацькі. І зноў жа, яны гэта чыняць чаму? Таму што гэтай асобай, якую яны любяць, яны паслугоўваюць ёй. Бо толькі ў службе, у такім служэнні сапраўднай любові, гэтае служэнне становіцца такім дарам. Дарам для самого чалавека і дарам для таго, для каго служыцца. Каму дорыцца свой час, каму дорыцца сваё сэрца. І не забываем пра тое, што гэта ўсё павінна чыніцца ў духу такой адказнасці. Я гэта чыню не таму, што бо вось так мне сказалі. Не толькі таму, што бо так трэба, так у нашай традыцыі сям'і прынята. Хоць гэта таксама цудоўныя пэўныя матывацыі, якія дапамагаюць нам чыніць добрыя справы. Але таму, што маё сэрца кліча. Памятаеце тую гісторыю, якую казаў пра лекара жанчыну, якая выехала да Афрыкі. Чаму яна там вярнулася? З дапамогай. Таму што ёй было балюча для яе сэрца. А па-другое, дух адказнасці ёй не дазволіў гэта ўсё пазаставіць, так? І калі я чыню штосьці добрае, то не толькі таму, што ёсць пэўныя эмоцыі, бо эмоцыі не прыходзяць, яны знікаюць. Я чыню штосьці добрае, таму што я разумею таксама адказнасць за другога чалавека. Я разумею, наколькі гэта важна. І што было важным у народзе ізраільскім, што ні адзін чалавек не мог быць пакінуты. Аб кожнага у народзе ізраільскім трошчыліся. Калі гэта падарожнічае чалавек, то яго трэба было абавязкова прыняць у свой дом, накарміць. Калі была патрэба стварыць яму месца, дзе ён мог бы адпачыць, магчыма, пераначаваць. На раніцы зноў яго пачаставаць сняданнем і выправіць яго далей у дарогу. Гэта не было чымсьці надзвычайным, гэта было благаслаўленнем. Бо госць у дом, падкрэслівалася, сам Бог прыходзіць у дом. І калі я магу прыняць гэтага падарожнічага чалавека і даць яму падставовыя рэчы ў жыцці, як абмыцца, паесці, адпачыць, я ўжо пазысківаю гэтую ласку ад самого Бога. Напэўна, гэта не значыць, што мы сёння выбежым зараз на вуліцы і пачнем шукаць, дзе там можна знайсці каго-небудзь, каго прыму да хаты, накармлю, напаю, адзену, дам пераначаваць, а на раніцы выпраўлю, хай далей там дзесьці шукае сабе што-небудзь. Не, справа не ў гэтым, гэта значэнне больш таго, на што я прыгатаваны і што я хачу ў жыцці зрабіць і чаму я гэта раблю. Для нас, напэўна, як для людзей веруючых, таму што гэта навучанне нас, як людзей веруючых, з боку самого Бога. Так нас вучыць Божае Слова. Гэта навучанне самого Езуса Хрыста. Мы яшчэ прыйдзем да кантэксту Евангелля, будзем паступова крочыць у нашых разважаннях, але ў разважаннях менавіта духу міласэрнасці, духу служэння карітас. Бо гэта вельмі важна, каб мы навучыліся кіравацца тым, што дапамагае нам будаваць свой моцны дух, зноў жа падкрэсліваю, дух любові, дух міласэрнасці, дух такога альтруістычнага падыходу да другога чалавека. Бо само слово альтруізм настаўлены на другога, альтер-эго, на другое я. З розных бакоў можам разглядаць тэксты Божага Слова, разважаць, і гэта вельмі цудоўна.
гэта вельмі добра, тое, што Святое Пісанне для нас з'яўляецца такім вялікім багаццем, адказам і фундаментам да кіравання сваім жыццём, але ў добрым духу, дзе ёсць усё тое, што нам патрэбна, каб асягнуць гэтай пэўнай дасканаласці, да якой мы ўсе, кожны чалавек, нават той, які не прымае гэтай праўды, ён усё адно імкнецца да пэўнай дасканаласці. Можа, не кожны разумее па-свойму гэту дасканаласць, не кожны хоча яе прыняць у праўдзе, так як гэта чынім мы, людзі веруючыя, праўдзе Божай любові. Але для нас вельмі важна, для людзей веруючых, аднак гэты фундамент таго, што дапамагае чэрпаць з адвечнай крыніцы самого Бога. Падагульніваючы сягонняшняе наша спатканне, сягонняшняе наша разважанне, мои дарагія, хацеў бы, каб мы, аднак, звярнулі гэтую увагу, што такое значэнне, гэтае слова «каритас», міласэрнасць, гэты дух любові, дух накіраванасці на другога чалавека. І што ён не прыйшоў вось так адразу. Гэта пэўны момант доўгай дарогі выхавання. Не можна сёння быць злым, а заўтра быць добрым. Бо тое, што мы маем у сабе сягоння, яно здабывалася год па годзе ў нашых сем'ях з вамі, ад нашых татаў, мамаў. Калі па лёсу жыцця так сталася, што не было матулі чи таты побач, то, магчыма, гэта бабуля, магчыма, гэта іншыя выхаваўцы. Яны ўкладвалі ў нас значэнне гэтага свету, прыняцце гэтага свету і служэнне. Калі мы людзі веруючы, то, напэўна, прынамсі ў маёй сям'і так было, і за гэта я ўдзячны сваёй бабулі, свайму дзядулю, якія укладалі у нас у выхаванні такім звыклым штодзённым, але фундамент, дзе падкрэслівалася значэнне малітвы, дзе падкрэслівалася значэнне прысутнасці самого Бога. І ўсё тое, што мы маем у гэтым жыцці, мы маем ад Бога. Усё, што мы асягаем у сваім жыцці, мы асягаем дзякуючы таму, што Бог дае ласку. Але Бога няма там, дзе ёсць зло. Бога няма там, дзе ёсць гнеў. Бог ёсць там, дзе ёсць цеплыня, дабро. А гэту цеплыню і дабро тады мы можам браць, чэрпаць ад самого Бога, бо Бог тады разам з намі ў нашым жыцці. Поэтому, мои дарагія, кіруемся гэтым духам альтруістычнай любові, любові, накіраванай да другога чалавека ў патрэбе, адвечнай крыніцы гэтай любові Бог. Гэта, мои дарагія, і ёсць гэтае значэнне сапраўднага каритас касцёла. Вялікі вам дзякуй. Калі будуць якія-то пытанні, я заўсёды запрашаю, бо наш эфір, ён таксама дазваляе, магчыма, задаць гэтыя пытанні, але ён ёсць у запісе, і можна пазаставіць свае каментарыі. Таксама выкладаецца на YouTube-канал, дзе таксама можна пазастаўляць свае пытанні. Буду вельмі удзячны, калі ёсць гэтыя пытанні. Я не з'яўляюся асобай, якая дасканала ў сваіх ведах. Так як і вы, вучуся кожны дзень, і кожны дзень у сваіх разважаннях аналізую свае словы, свае ўчынкі. І аднак, магчыма, таксама дзесьці магу не заўважыць пэўных важных, значных момантаў жыцця. Буду удзячны, калі будзеце і вы дзяліцца сваім досведам, будзеце дасылаць на Радыё Марыя, дзе будзем таксама шукаць магчымасці даць далей адказ ужо ў нашых разважаннях пры нашым з вамі спатканню у радыёэфіры. Божа усемагутны, благаславі нам, каб нашае сэрцы напаўняліся духам Тваёй любові, а гэтую любоў мы маглі несці да другога чалавека. Амен.